Божа, прыйдзі мне на дапамогу, Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Упадем на твар с покорой, слезы скрухи проливайма, каб суддя наш милосердный отхилил свой гнев и кару. Часто, Ойча наймилейший, мы Тебе грехами крыўдзім, Пане, змилуйся над нами, покажи свою ласкавость. О Стваритель наш и Збаўца, силы дай своему народу, оживи помкненні наши, каб жыццём Тебе хвалили. Захавай от зла и бедаў, помножай добро и ласку, каб Табе нам спадабацца, ужо цяпер і назаўсёды. Богу Тройцы Найсвяцейшай будзе слава і падзяка за збаўленне плён і ласку, што спасланы ў час пакуты. Амен. Пане, Табе аднаму я зграшыў, змілуйся нада мною. Змілуйся нада мною, Божа, у вялікай міласці Тваёй, і ў паўнаце міласэрнасці Тваёй знішчы беззаконні мае. Цалкам абмый мяне ад правінаў маіх і ачысці мяне ад граху майго. Бо я ведаю беззаконні свае, і грэх мой заўжды перада мною. Табе аднаму я зграшыў, і зло ўчыніў перад Тваімі вачыма. Таму Ты будзеш справядлівы ў сваім прысудзе і беззаганны ў судзе сваім. Вось я ў беззаконні зачаты, і ў граху мяне нарадзіла маці. Ты полюбіў глубокую праўду і навучыў мяне тайнай мудрасці. Акрапі мяне ісопам і буду чысты, абмый мяне і стану бялейшы за снег. Дай мне пачуць радасць і вяселле, і ўзрадуюцца косткі, якія Ты зламаў. Адвярні аблічча сваё ад грахоў маіх і знішчы ўсе мае правіны. Чыстае сэрца стварыў ва мне, Божа, і аднавіў ва мне трывалы дух. Не адкінь мяне ад свайго аблічча і не пазбаў мяне Духа Твайго Святога. Вярні мне радасць збаўлення Твайго і ўмацуй мяне Духам прыхільным. Навучы няправых шляхам Тваім, і бязбожнікі да Цябе вернуцца. Вызвалі мяне ад крыві, Божа,
Boża mój Zbawca, niechaj sławić język mój Twoją sprawiedliwość. Panie, odkryj moje usny, i w usny moje budu Cię obwieszczać Twoją chwalu. Bo Ty nie pragniesz ofiary, usie spalenie choćby udał ja. Tobie nie spodobaється. Ofiara Bogu это skruszony duch. Nie pogardzaj Boża pokornym i prygnieczanym sercem. U swojej dobryni budź łaskawy do Siona. Odbuduj mury Jeruzalema. Wtedy upodobajesz Ty ofiaru sprawiedliwości, przynoszeniu się spaleni i przyniosą cielców na Twój altar. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak była sprzed wieku, teraz i zawsze, i na wieki wieczne. Amen. Panie, Tobie одному ja zgrzeszył, zmiłuj się nade мною. My wiedajem, Panie, nasze bezzakonnie, bo zgrzeszyli suprać Ciebie. Zwaczaj moich udzienił naczy, ljuться ślozy i nie ścichają. Bo wielkim udarem będzie zlomlena dziewa, dочка mojego narodu. Będzie wielmi oslablena porażeniem. Kali wyjdu na pole, woś zabity ja mieczom. Kali wejdu w город, woś zamorany ja голодом. Nawet prorok i świętar blukając po ziemi, nie rozumieючи niczego. Ci Ty na zawsze odkinął Judu, Ci stała gidnym dla Twojej duszy siejo. Czemu Ty nas tak udarył, że nie lgał ratowaca? My spodziewali się na spokój, ale niczego dobrego nie wyszło. Na czas ozdrowienia, ale zamiast tego żach. My wiedajem, Panie, nasze bezzakonnie i niesprawiedliwość naszych ojców, bo zgrzeszyli suprać Ciebie. Dzieля imię swojego nie odkidaj nas, nie zważaj posad swojej sławy. Pamiętaj, nie skasowaj swój zapowiedź z nami. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak była sprzed wieku, teraz i zawsze, i na wieki wieczne. Amen. My wiedajem, Panie, nasze bezzakonnie, bo zgrzeszyli suprać Ciebie. Pan jest Bogiem, my Jego naród i owieczki Jego pastwy. Usklикай Panu usia ziemia, z radością służycie Panu. Stańcie przed Jego obliczem z radosnym śpiewem. Wiedajcie, że Pan jest Bogiem
Ён стварыў нас, і мы ягоныя. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Уваходзьце ў брамы яго з падзякаю, на дзядзінцы ягоныя з гімнам хвалы. Праслаўляйце і благаслаўляйце яго імя. Бо Пан ёсць добры, навекі ягоная міласэрнасць, і вернасць яго з пакалення ў пакаленне. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Пан ёсць Богам, мы яго народ і авечкі ягонай паствы. Цябе выбраў Пан, твой Бог, каб сярод усіх народаў, якія існуюць на паверхні зямлі, ты быў яго ўласным народам, таму што Пан полюбіў вас. І каб захаваць прысягу, дадзеную вашым продкам, вывеў вас моцнаю рукою і выкупіў вас з дому няволі, з рук фараона, караля Егіпта. Таму ведай, што Пан Бог твой ёсць Богам, Богам верным, які захоўвае запавет і любоў да тысячнага пакалення адносна тых, хто любіць яго і захоўвае запаведзі ягоныя. Пан вызваліць мяне ад пасткі паляўнічых. Пан вызваліць мяне ад пасткі паляўнічых і ад злога слова, ад пасткі паляўнічых. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Пан вызваліць мяне ад пасткі паляўнічых. Падчас посту не будзьце сумныя, як крывадушнікі. Благаслаўлёны Пан Бог Ізраіля, бо наведаў і адкупіў народ свой, і ўзняў моц збаўлення для нас у доме Давіда слугі свайго. Як абвясціў спрадвеку вуснамі сваіх святых прарокаў, што збавіць нас ад ворагаў нашых і ад рук усіх, хто нас ненавідзіць, каб праявіць міласэрнасць да айцоў нашых і нагадаць пра святы запавет свой, прысягу, якую даў Абрагаму айцу нашаму, дасць нам, каб выбаўленыя з рук ворагаў мы без страху служылі яму. У святасці і справядлівасці перад ім ва ўсе дні нашыя. А ты, дзіцятка, прарокам найвышэйшага будзеш названа, бо пойдзеш прад абліччам Пана падрыхтаваць шляхі яму, каб даць народу ягонаму пазнаць збаўленне праз адпушчэнне яго грахоў, дзякуючы сардэчнай міласэрнасці нашага Бога, у якой наведаў нас усход з вышыні, каб асвятліць тых, хто сядзіць у цемры і ў цені смяротным, каб накіраваць ногі нашыя на шлях спакою. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды,
i na wieki wieczne. Amen. Podczas postu nie budźcie sumne jak krywoduszniki. Дякуем Богу Айцу, які сёння дазволіў нам распачаць вялікі пост і пакорна просім, каб у гэтыя дні праз натхненне і дзейнасць Духа Святога Ён ачысціў нашыя сэрцы і ўмацаваў іх у любові. Дай нам, Пане, Твайго Духа Святога. Дай нам, Пане, Твайго Духа Святога. Учыні, каб мы насычаліся кожным словам, што выходзіць з Тваіх вуснаў. Дай нам, Пане, Твайго Духа Святога. Дапамажы нам кіравацца любоўю не толькі ў вялікіх справах, але і ў звычайных акалічнасцях штодзённага жыцця. Дай нам, Пане, Твайго Духа Святога. Навучы нас быць шчодрымі, каб мы змаглі дапамагчы братам, якія знаходзяцца ў патрэбе. Дай нам, Пане, Твайго Духа Святога. Дай нам праз утаймаванне свайго цела ўдзельнічаць у смерці Твайго Сына, які ажывіць нас для вечнага жыцця. Дай нам, Пане, Твайго Духа Святога. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego штодзённага дай нам сёння, i odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczajem winowatym naszym. I nie uwodź nas u spakusu, ale zbaw nas od złego. Panie nasz Boże, świętym pastom, daj nam rozpocząć duchowne zmaganie, kab устриманість умацавала нас у боротьбі со злим духом, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Нехай Пан благословить нас, оборонить від усілякого зла і доведе до життя вічного. Амен.